Референдум 1996 года гэтыя людзі памятаюць не з падручнікаў. Былыя дэпутаты Верховнага Савету 13-га склікання сустрэліся, каб у тым ліку і самім сабе адказаць на пытанне, ці слушна ўсё рабілі 20 гадоў таму, і падвесці вынікі працы тых дэпутатаў, якія прыйшлі ім на змену. Мы стаім на руінах парламентарызму. У нас зруйнаваны прынцып падзелу ўладаў. У нас так званый парламент, палата прадстаўнікоў, на сённяшні дзень гэта насамрэч нішто іншае, як аддзел адміністрацыі Александра Лукашэнкі. У 1996 годзе на коні з аднаго боку былі змены ў канстытуцыю і ўзмацненне прэзідэнцкай улады. Паралельна частка дэпутатаў Верховнага Савету збіралі подпісы за імпічмент Александру Лукашэнку. Нягледзячы на тое, што галасаванне ў 1996 годзе мела рэкамендацыйны характар, пасля рэферэндуму беларусы прачнуліся ў новай краіне. Мы просто не разумелі тую пагрозу, якая на той час сам рэч існавала. Ну і было такое жаданне ўсё ж такі дамовіцца сярод эстэблішмента беларускага на той час, каб не дапусціць той крыві, якая ўжо была ў Маскве. Паводле ўдзельнікаў імпрэзы, канфлікт паміж прэзідэнтам і парламентам быў непазбежны. На баку Лукашэнкі была бескампраміснасць і хуткае прыняцце рашэнняў. Верховны Савет імкнуўся заставацца ў прававым полі. Гэта было і моцным, і слабым бокам, кажуць былыя дэпутаты. І калі напярэдадні рэферэндуму Лукашэнка мог тройчы за сотні з'явіцца ў парламенце, то цяпер завітвае туды толькі раз на год. Зараз у парламенце няма ніводнай фракцыі, гэта паказвае ўсё тое, што хацеў Лукашэнка. Яму ніколі не быў патрэбен парламент і ніколі не было патрэбна тое, што можа абмежаваць яго ўладу, таму што яго галоўная мэта гэта ўлада любой цаной. Паводле былых дэпутатаў, яны мелі паўнамоцтвы на тое, каб увесці ў 96-м годзе ў краіне вайсковы стан і тым самым адмяніць вынікі рэферэндуму, але гісторыя пайшла іншым кірункам. Па іроніі лёсу, праз 20 гадоў пасля зменаў канстытуцыі краіны, адной з галоўных палітычных пытанняў, якое віруе ў паветры, гэта зноўку правядзенне рэферэндуму і магчымыя змены ў галоўны закон Беларусі. Сярод удзельнікаў сённяшняй дыскусіі былі тыя, хто пагадзіўся. Імавернасць новага рэферэндуму даволі вялікая. Колішні кандыдат на прэзідэнта ад аб'яднанай апазіцыі Уладзімір Ганчарык лічыць, што ўлады наўрад ці пойдуць на новы рэферэндум, а такім чынам толькі вывучаюць грамадскую думку. Такія тезісы, што вось магчыма змяненне ў канстытуцыі, што павінна быць 500 даляраў аплата працы, я думаю, што гэта па-першае, гэта такія пробныя шары, каб разумець, як грамадства рэагуе на такія вось прапановы. У сваю чаргу старшыня АГП кажа, што змены ў канстытуцыю цалкам могуць упісацца ў палітычны парадак уладаў. Рэферэндум можна даць усім пакрыху. Можна даць еўрапейцам, паставіць пытанне аб мараторыю на смяротнае пакаранне. Ну і сабе там не костачку, а добры кавалак зноў улады. 7 гадоў Лукашэнка можа нават пайсці на такі, сказаць, што давайце мы абмяжуем 2 разы па 7. 14 гадоў яму якраз камфортна. Сярэднешараговы беларус не дажывае да гэтага ўзросту. Наступным разам такім вялікім складам дэпутаты Верховнага Савету 13-га склікання паабяцалі сабрацца праз 5 гадоў. Аркадзій Нестарэнка, Белсат.